Калі я толькі паступила в універсітэт, я не могла пропусціць такі конкурс, як «А ну-ка, першакурснік». У той год гісторыкі ладзілі праграму на беларускай мове. І менавіта ў гэты год мы перамаглі. Мы вельмі баяліся за тое, што, мабыць, нас не зразумеюць. Аднак на самой справе прайшло вельмі цудоўна. Мы так зажглі зал, што нас вспамінаюць до сих пор, я ўжо на 3-м курсе. Калі факультэт перамагае ва ўніверсітэце, ёсць таксама і гарадскі конкурс паміж вышэйшымі установамі. Аднак у наш год мы ў ім не паўдзельнічалі. Справа ў тым, што нам забаранілі, мабыць, з-за таго, што нас не зразумеюць, або з таго, што мы ладзілі праграму па-беларуску. Але мы не апускаем рукі, і як студэнтка 3-го курса і культург гістарычнага факультэта мы ладзілі праграму ў гэтым годзе для конкурса «А ну-ка, першакурснік» таксама па-беларуску. Нам падабаецца беларуская мова, і гэта наша фішка, можна так сказаць. Агентство ФБР Фокс Малдер глубины едем в Беларусь. Что мы ведаем про Беларусь? Что мы ведаем про Беларусь? Беларусь – краина во Всходней Европе. Населенство 9 миллионов 455 тысяч человек. Столица – город Минск. Лясы занимают 36% территории краины. У ходы другой сусветной войны Беларусь славилась как партизанский край. Калі ёсць на свеце рай, гэта партызанскі край. Гледзячы на тое, што ў гэтым годзе мы занялі 6-е месца, мы вельмі ганарымся нашымі першакурснікамі і сваёй працай.